Штогод раніцай у трэцюю нядзелю верасня ля гродзенскага касцёла Маці Божай Анёльскай людна. Тут збіраюцца ўдзельнікі пешай пілігрымкі, якая накіроўваецца ў Капцёўку. З нагоды новага навучальнага і катэхетычнага года дзеці і моладзь, настаўнікі, выхавацелі, выкладчыкі і катэхеты прагнуць атрымаць Божае бласлаўленне на час вучобы. З гэтай інтэнцыяй пілігрымы накіроўваюцца ў дыяцэзіяльны санктуарый Яснагорскай Маці Божай, цярпліва слухаючай на ўзгорку надзеі. У горадзе да паломнікаў далучаюцца вернікі з іншых парафій. Усе разам крочаць да Марыі, каб праз яе рукі даверыць Богу сваю будучыню, планы, мары і надзеі. Пілігрымы праходзяць каля 15 кіламетраў. На шляху робяць некалькі прыпынкаў. Песні, канферэнцыі, малітвы спрыяюць таму, што шлях не здаецца ўжо такім і далёкім. У Капцёўцы пілігрымаў вітае кустар санктуарыя ксёндз Міхал Ластоўскі. Акрапіўшы вадой паломнікаў, святар запрашае гасцей у святыню. Каждый из нас является дочкой, сыном, правда, Марии. То каждый очень важный момент должен обращаться к ней за помощью. Но самое важное – это телефон, правда, чтобы иметь. В сегодняшнее время очень много, каждый имеет телефон, правда, каждый звонит, если что-то трудное в жизни, то звонит куда? К маме. Алло? Ну вот, и мы тоже достаем телефон и звоним, правда. Здравствуй, Мария. Ласки певна, вітай Марія, радуйся Марія, правда. На этих потерках, правда, на ружанцу звоним к Марии. Мама, помоги. Мама, выпроси ласки. Мама, помоги, чтобы этот год действительно был удачным, правда. Сёлета ў пілігрымцы ішлі таксама навучэнцы вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Члены скаўцкай сям'і, школьнікі, студэнты, іх бацькі родныя. Усіх разам аб'яднала супольная малітва, якая мае неверагодную моц, калі людзі моляцца разам. Для начала учебного года это просто очень замечательно, что есть такая традиция, что вот можно пойти с детьми и попросить у Марии, как бы вот, чтобы вот то, что мы начинаем вот эту вот духовную жизнь, чтобы, ну, не было только теории, но и практики. Пилигримка вот и соединяет детей, вот их как бы открывает на какие-то других, ну, просто это вообще замечательная практика такая в костеле, которая уже очень давно существует. Советую, ну, поддерживать, ну, всем вот нам эту традицию, потому что она очень-очень такая древняя, да. И я думаю, что те, которые наши прапра уже начинали, они действительно видели вот силу в этой сильной молитве. И поэтому желаю, чтобы в каждом годом нас было все больше и больше. Я рада, что Бог со мной всегда рядом. Я рада, что я являюсь христианкой. Я готова делиться со всеми своей энергией, своей любовью, со своей радостью. И я готова сказать, что Бог существует. За детей надо молиться, потому что это наше будущее, и потом вся их жизнь будет основана на тех отношениях с родителями, том опыте, который они получают от родителей, этот фундамент, который закладывается в детстве, в том числе и религиозный. Біскуп пінскі Антоній Дзямянка, які цэлебраваў святую імшу, заклікаў дзяцей і моладзь паглыбляць свае веды і развіваць духоўнае жыццё, не сароміцца вызнаваць веру і давяраць усе цяжкасці найвышэйшаму. И идя в пилигримку, мы учимся
прославлять Бога публично, как бы, и хотим рассказать людям про то, что Бог есть в нашей жизни, и что можно еще радоваться иначе, не только через Инстаграм и контакты и какие-то еще соцсети. Мы идем к Марии, просим у нее о ласках нужных. Это тоже время веселое, потому что в пилигриме ходят в основном студенты и молодежь, которая еще в школе. И всегда мы поем, прославляем Бога, мы танцуем, мы здесь радуемся, мы здесь набираемся какой-то энергии и сил. Не обязательно всегда же надо ходить, чтобы выпросить там каких-то благ на будущий учебный год. Просто можно попросить как-то прийти со своими просьбами, со своими проблемами. Да и просто как-то, да, вот наполниться этой энергией позитивной. Под конец дня каля святыні на імправізаванай сцэне выступілі парафіяльныя групы. Кожная мела магчымасць прадставіць сябе, распавесці, чым жыве, прадэманстраваць свае таленты. Poszły spać baranki na pachnące sianko. Cicho, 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 cicho. Яркім завяршэннем дня стаў канцэрт гурта душпастырства студэнтаў і старэйшай моладзі Open. Прысутныя змаглі зарадзіцца добрым настроем, пра што сведчылі добразычлівыя усмешкі, якія яшчэ доўгі час не знікалі з іх шчаслівых твараў.